Асаблівую увагу ў рашэнні Рэспубліканскага міжведамаснага савета па праблемах інвалідаў звярнулі на пытанні аказання стаматалагічнай дапамогі людзям з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. У першую чаргу размова ідзе аб дзецях інвалідах. Галоўная задача медыкаў не толькі аказаць якасную дапамогу, але і зрабіць гэта своечасова. Зараз на Гомельшчыне распрацаваны парадак дзеяння медыкаў у такіх сітуацыях. Пры неабходимасці вызываецца доктар, который проводит обследование, если инвалид не может обратиться в поликлинику. После обследования составляется план лечения, определяются необходимые объемы исследования, и после составления плана лечения пациент направляется в Гомельскую областную детскую клиническую больницу для лечения зубов под наркозом. Для больш эфектыўнай дапамогі дзецям з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі Рэспубліканскі міжведамасны савет па праблемах інвалідаў лічыць мэтаздольным правесці ва ўсіх рэгіёнах сустрэчы мясцовага кіраўніцтва з прадстаўнікамі Беларускай асацыяцыі дапамогі дзецям інвалідам і маладым інвалідам, а таксама сем'ям, у якіх выхоўваюцца непаўналетнія з парушэннямі здароўя.